Кожны народ павінен ведаць сваю гісторыю, свае гістарычныя карані. Гэта неабходна для раскрыцця багацця і разнастайнасці народнай творчасці, беларускага мастацтва, без ведання якіх немагчыма фарміраванне беражлівых адносін да духоўнай спадчыны беларускага народа. Вельмі важна з самага маленства адчуць у сябе пачуццё зямлі, на якой мы нарадзіліся, адчуць сябе часткаю таго, што набыта ў мінулым нашымі продкамі, пашана да якіх узнікае праз любоў да сваіх бацькоў, да сям'і і роду, да сваёй малой радзімы, вёскі, горада, краю. На занятках, якія праводзяцца ў школьным народным музеі «Гісторыя мястэчка сноў», мы вывучаем гістарычную культурную спадчыну як сваёй краіны, так і малой радзімы. Адным са своеасаблівых відаў народнай культуры з'яўляюцца святы і абрады. Мы вырашылі, што справай гонару будзе ўдзельнічаць у адраджэнні, даследаванні, распаўсюджванні, захаванні і папулярызацыі сярод моладзі дадзенага віду народнай творчасці. Актуальнасць праекта «Традыцыі праз стагоддзі. Свята гукання вясны» заключаецца ў тым, што ён уключае навучэнцаў у даследчую дзейнасць, знаёміць з гісторыяй і асаблівасцямі правядзення свята, адраджае духоўную спадчыну нашага народа, тых багаццяў народнай беларускай культуры, вывучаць якія першая задача патрыятычнага выхавання сучаснага пакалення. Мэта праекта – фарміраваць у навучэнцаў цікавасць да беларускай народнай творчасці, да маральных і духоўных каштоўнасцей народнай традыцыйнай культуры праз свята гукання вясны. Задачы – павышаць матывацыю да даследчай дзейнасці па выкарыстанню і распаўсюджанню нацыянальных культурных традыцый, знайсці цікавыя мясцовыя фальклорныя абрады, удасканальваць творчыя здольнасці праз напісанне і тэатралізацыю народнага свята, выхоўваць патрыятычныя пачуцці, павагу да народнай культуры, жаданне захаваць і папулярызаваць традыцыі продкаў, садзейнічаць захаванню гістарычнай памяці. У ходзе дадзенай работы мы пазнаёміліся з гісторыяй узнікнення абрадаў святаў, высветлілі, якую ролю яны выконвалі ў традыцыйна-бытавой культуры беларускага народа, даведваліся пра свята гукання вясны ў абрадавай дзейнасці беларусаў, а таксама ад старажыл нашай вёскі высветлілі асаблівасці святкавання гукання вясны на малой радзіме. Свята гукання вясны з'яўляецца аднім з самых жыццесцвярджальных сярод беларускіх традыцыйных святаў. Звычай праводзіць зіму і сустракаць вясну, сыходзіць сваімі каранямі ў мінулае. Гэтым займаліся яшчэ язычніцкія продкі беларусаў. Месца святкавання выбіралася на ўзвышшы, прасторнае і светлае. Усё навокал упрыгожвалася стужкамі, рознакаляровымі папяровымі птушкамі, вырабамі з каляровых нітак, тканін і прыродных матэрыялаў. Традыцыйна пякліся бузькі, невялікія птушкі. Бузькі раскладваліся ў акрузе, каб таксама прыцягваць увагу птушак, якія, згодна павер'ю, прынесуць вясну на крылах. Амаль кожны вечар вясною дзяўчаты выходзілі на бераг раскі ці возера, за вёску, у поле, каб спяваць песні вяснянкі. Яшчэ адным знакавым момантам святкавання гукання вясны былі карагоды. У іх дзяўчаты таксама зазывалі вясну, запрашаючы яе паўдзельнічаць у карагодзе. Такім чынам, гуканне вясны – свята, звязанае з абуджэннем прыроды і закліканнем вясны. Ад сустрэчы вясны ў шмат чым залежаў дабрабыт селяніна, таму азначалася свята урачыста, весела і шумна. Далей у нашым праекце мы даследавалі асаблівасці святкавання на тэрыторыі нашай мясцовасці, якая ставіцца захаваннем, адраджэннем, развіццём і папулярызацыяй беларускай нацыянальнай культуры. Ад старажыл нашай вёскі мы даведаліся, што пры святкаванні жыхары нашай мясцовасці абыходзілі хаты са спевамі, гуканнем вясны і заскокваннем затанцоўваннем.
Гурт моладзі па чарзе ля кожнага двара вадзіў карагод са словамі «Дзе карагод ходзіць, там жыта родзіць», даведаліся пра іншыя асаблівасці святкавання. На другім практычным этапе праекта мы займаліся напісаннем сцэнарыя свята, стваралі неабходны рэквізіт, папяровых і печаных птушак, а затым прадставілі тэатральную пастаноўку на улоне веснавой прыроды. На заключным этапе праекта мы падводзілі вынікі, стваралі прэзентацыю праекта. Падводзячы вынік нашага даследавання, хочацца адзначыць, што праз вывучэнне беларускага фальклору і тэатралізацыю свята мы дакрануліся да вытокаў народнай культуры, усвядомілі неабходнасць ведання і распаўсюджвання нацыянальнай традыцыі. Набыўшы веды і ўменні, мы будзем працягваць актыўную дзейнасць па знаёмству з беларускай фалькларыстыкай, вучыць асаблівасці правядзення свят на тэрыторыі свайго рэгіёна, ствараць новыя тэатралізацыі беларускага народнага календара. Вынікі работы даюць падставу для далейшага вывучэння традыцый сваёй малой радзімы, аднаўлення і ўзбагачэння духоўнай спадчыны Беларусі.